У нашым эфіры Антон Пенькоўскі, амерыканіст і дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Вітаем вас. Добрый вечер, вітаю. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй, што далучыліся. Уласна, паслухалі мы Эммануэля Макрона, таксама Урзуля фон дэр Ляйен выказвалася. Шмат якія еўрапейскія лідары цяпер выказваюць падтрымку Владзіміру Зеленскаму, таксама прыляцелі ў Вашынгтон. На вашу думку, ці іх пазіцыі могуць паўплываць на хаду перамоваў еўрапейцаў? Так, безумоўна, гэта так. Яны не проста, каб з'ездзіць у Вашынгтон, прыбылі сёння дзеля таго, каб падтрымаць пазіцыю Владзіміра Зеленскага. Адзінае, што тут трэба зразумець, наколькі сам Дональд Трамп будзе адчуваць сябе камфортна, калі столькі еўрапейскіх лідараў і кіраўнік НАТО прыехалі, і магчыма, гэта будзе выглядаць з яго пункту гледжання як такая спроба націснуць на яго такой вялікай групай, каб так дэманструючы інтарэсы адразу вельмі вялікай колькасцю гульцоў, прымусіць яго пайсці ў бок не амерыканскіх інтарэсаў, як сам іх разумее Дональд Трамп, а больш у інтарэсах еўрапейскага звязу, асобных краін і краін-чальцоў НАТО. Вось тут пытанне больш такое складанае псіхалагічнае, і мы ведаем, што сам Белы дом так вельмі асцярожна паставіўся наконт такой шматбаковай сустрэчы. Ну і ўсё ж такі тут тое пытанне, што сам Дональд Трамп планаваў сустракацца толькі з самім Владзімірам Зеленскім, і гэта пытанне, якое ён меркавана хацеў абмеркаваць з ім асабіста, бо ён лічыць сябе галоўным перамоўцам у гэтым працэсе і робіць такую архітэктуру трохкутовую, то бок Злучаныя Штаты, Украіна і Расія, не прадугледжваючы на дадзены момант, не прадугледжваючы удзел еўрапейскага звязу, бо мы ведаем, наколькі сам Дональд Трамп так крыху скептычна ставіцца да еўрапейскага звязу ў цэлым. Але пры гэтым вось наш папярэдні суразмоўца, украінскі палітычны аналітык Александр Качаткоў адзначыў якраз, што вельмі важна, што прыехалі якраз і еўрапейскія лідары разам з Зеленскім, і што Трамп вымушаны з імі размаўляць. Ці сапраўды гэта вось такая вымушаная захада з боку Амерыкі, альбо, скажем так, не самы прыемны сцэнарый, які таксама ўзгадваецца, гэта жаданне Трампа спіхнуць з сябе адказнасць, з сябе і са Штатаў, і заняцца вось ужо сваімі бігдзіламі з Расіяй, магчыма, там з Кітаем, яшчэ з чымсьці, а вайной в Украіне няхай еўрапейцы і займаюцца. Як вы ацэньваеце вось гэты візіт еўрапейскіх лідараў у Белы дом вачыма Трампа? Перш за ўсё, здесь трэба разумець, што Дональд Трамп сам шмат разоў падкрэсліваў, што вайна ідзе не на амерыканскім кантыненце, а на еўрапейскім, і еўрапейцы мусяць прымаць значна большы ўдзел у вырашэнні гэтага канфлікту, чым Амерыка, бо ён меркавана не лічыць сябе адказным за пачатак гэтага канфлікту. Ён шматразова падкрэсліваў, што гэта вайна Джо Байдена, і ён адказны за тое, што гэтая вайна ўвогуле пачалася. Ну і ён гэта разглядае перш за ўсё як інтарэс архітэктуры бяспекі ў Еўропе, у чым зацікаўлены еўрапейскія лідары, аб чым я казаў раней, а не зусім не на 100% перасякаючыся з амерыканскімі інтарэсамі. Ну, безумоўна, такая вялікая падтрымка, гэта вельмі важна для Зеленскага, бо такім чынам еўрапейскія лідары дэманструюць сваю супольную еднасць і тое, што зараз ад імя еўрапейскай бяспекі размаўляе Украіна і асобна Владзімір Зеленскі. Але ж усё ж такі тут трэба разумець прыярытэты самого Дональда Трампа, бо ён усё ж такі больш зараз сканцэнтраваны на азіятска-тыхаакіянскім рэгіёне і супрацьстаянні Амерыкі і Кітаю. Вось таму тут такая досыць складаная гісторыя. Ну і падчас гэтай трансляцыі, з якой я сачыў да таго, як падключыцца да нашага эфіру,
Дональд Трамп расказваў пра вось гэты сцэнарый, які ўжо ўжываецца ў дадзены момант, калі Злучаныя Штаты прадаюць зброю краінам-сябрам НАТО, краінам-сябрам Еўрапейскага звязу, і яны ўжо перадаюць гэтую зброю Украіне. Хутчэй за ўсё, гэта той сцэнарый, які больш задавальняе такі бізнес-ментальнасць самого Дональда Трампа і да чаго ён імкнуўся апошнія паўгады, каб перавесці гэта ўсё ж такі на такія бізнес-рэльсы. Ну і вось толькі што скончылася прэсавая канферэнцыя Дональда Трампа і Владзіміра Зеленскага. Перад іх перамовамі Дональд Трамп заявіў, што сёння не будуць абмяркоўвацца гарантыі бяспекі для Ўкраіны. На вашу думку, чаму ўсё ж сёння не будуць? І калі не гаранты, то пра што пойдзе гаворка? Пра спыненне агня на лініі фронта, бо Владзімір Зеленскі не хацеў абмяркоўваць гандаль тэрыторыямі, як то назваць, спаслаючыся на Канстытуцыю, якая гэта забараняе рабіць. Так, безумоўна, гэта так. І тут мы мусім разумець, што ніводная Канстытуцыя не дазваляе гандаль сваёй зямлёй ніводнай краіне, то бок тут працуе такая вельмі простая логіка, і вельмі добра мы разумеем Владзіміра Зеленскага, гэта яго аргумент. Вось, але на дадзены момант тое, чаго хоча дабіцца Дональд Трамп, я мяркую, што гэта такая паступовая дээскалацыя, то бок дамагчыся такого глобальнага перагледжання архітэктуры бяспекі ў Еўропе альбо такого на наступную гадзіну спынення вайны ўвогуле на дадзены момант немагчыма, і гэта падкрэслівае нават вось гэтая сустрэча з Владзімірам Пуціним, якая калі не была безвыніковай, але ж, як казаў Дональд Трамп, яны сышліся па значнай колькасці крытэрыяў, але ж не дамагліся вось гэтай самой здзелкі, на якой настойвае Дональд Трамп. Зараз я мяркую, што ён будзе спрабаваць альбо перадаць Владзіміру Зеленскаму тыя варыянты, якіх яны прыйшлі б да ўзаемапаразумення з Владзімірам Зеленскім, альбо акрэсліваць яму пэўныя опцыі, якія зараз магчымы пры тых ці іншых сцэнарах, магчыма, дэманструючы Владзіміру Зеленскаму, што па разуменню Дональда Трампа зараз можа не быць ідэальных сцэнараў, на якіх зараз можа настаиваць Владзімір Зеленскі, альбо нават выбар яго як украінскага лідара. Па меркаванню Дональда Трампа можа быць паміж кепскім і вельмі кепскім. Вось, і сам настрой вось гэтай пачаўшыся прэсавай канферэнцыі, якой вы казалі, ён такі крыху насцярогваючы, на мой погляд, вось тое, што я паспеў пачуць, я не убачыў нейкага такого вялікага аптымізму у тым, што гучала ў словах Дональда Трампа, але ж ўсё ж такі паглядзім, магчыма, сёння мы даведаемся значна больш дэталяў, і прагрэс вось у гэтым сцэнары ён можа дасягнуць пэўных саступак, якія могуць прыпыніць штодзённыя забойствы. Антоні, ну вось наконт бізнес-мыслення Трампа, пра якое вы гаворыце, і вось і таму, як бы, вот там і гарантыі бяспекі не будзем абмяркоўваць. Тут не вельмі б'ецца, все-таки была ж дамова аб вось гэтых рэдказямельных металах, ну хаця б ужо свае інтарэсы ва ўкраіне бізнесовец Трамп мог бы абараніць. Між тым, у нас вельмі мала часу застаецца. Я бы хацеў запытаць, літаральна хвілінка засталася, ці ёсць у гэтым геапалітычным віры сёння хоць нейкі шанец узняць і пытанне Беларусі, пра што гавораць сёння і дэмакратычныя сілы, і таксама, прасці Господі, Лукашенка? Так, безумоўна. Пачынаючы свой адказ, так, мы зараз апынуліся вельмі прагматычным, вельмі цынічным міры у свеце, у пэўным сэнсе маківеалізму, і трэба разумець, што зараз палітыка будзе большай частцы будавацца не на каштоўнасцях, а вельмі прагматычных інтарэсах, і трэба гэта зразумець як мага хутчэй. І другі тэрмін
Дональда Трампа у Белым доме гэта найлепшая ілюстрацыя таких сусветнага тренду у геапалітыцы. Але ж што казаць наконт беларускага пытання, мы бачым, што Дональд Трамп сам заўважае пытанне Беларусі. Мы бачым пэўны прагрэс. Вось гэты тэлефонны званок Трампа Лукашэнку, нават калі мы ведаем вельмі няшмат дэталяў, і нават праз гэтае паведамленне ў соцсетцы Трампа вельмі складана сказаць, што менавіта яны абмяркоўвалі. Ці гэта было толькі пытанне палітвязям, альбо нешта больш такое датычнае бяспекі, што я лічу больш верагодным, калі шчыра ў гэтым сцэнарыі. Але ж тое, што Белы дом дагэтуль лічыць Беларусь нейкім асобным пытаннем, гэта вельмі і вельмі важна, бо калі за гэта Беларусь стала таким суцішальным прызнам для России, вось гэта, і калі б Беларусь увогуле не абмяркоўвалася, ніякіх тэлефонных званкоў увогуле бы не было, вось тады гэта было бы вельмі так насцярожваюча, альбо нават панотуючым. На жаль, час у нас выйшаў. Адзінае, хочу завершыць ваше выказванне, і за гэта, у тым ліку, дзякую дэмакратычным сілам. Сам бы Дональд Трамп наўрад ці бы даведаўся, узгадаў пра беларускія праблемы. Ну а мы, спадарства, нагадваем, Антон Пеньковскі, амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, быў з намі.